Анвей рэпрэсій не спыняецца. 72гадовага пенсіянера Васіля Дземідовіча будуць судзіць ажно 9-ы раз, цяпер за абразу прадстаўніка ўлады. Агулам жа Дземідовіча асудзілі да 7 гадоў пазбаўлення волі, пры гэтым вынік апошніх 3 судоў пакуль невядомы. Мужчына знаходзіцца за кратамі амаль 3 гады. Проста цяпер Дземідовіч адбывае тэрмін у івацэвіцкай калоніі нумар 22. Прычым 72гадовага пенсіянера ўнеслі ў спіс тэрарыстаў, і праз гэта яму нельга рабіць грашовыя пераводы. А палітвязня Александра Зіязэдзінава асудзілі на 9 гадоў за фінансаванне тэрарыстычнай дзейнасці. Прычым гэта ўжо другі вырак, бо восенню 22 года мужчыну асудзілі да 3 гадоў калоніі за перавод крыптавалюты на рахункі Байпол. Адметна, што ў 23 годзе Александр фігураваў у фільме дзяржаўнай прапаганды. Там мужчына распавёў, што напісаў прашэнне аб памілаванні і спрабуе вырашыць сітуацыю праз кампенсацыю. У сюжэце казалі, што для гэтага Александр абмяняў 31 біткоін і залічыў суму на рахункі беларускіх медыцынскіх устаноў. На той момант 1 біткоін каштаваў 25 000 даляраў, так што верагодная сума водкупу была 775 000. Але ж у выніку палітвязню адмовілі ў памілаванні і канфіскавалі грошы, а цяпер, як бачым, асудзілі яго яшчэ раз.